Мне вельмі прыемна, як пастаяннаму чытачу звязды, звярнуцца з нагоды юбілею і павіншаваць са знакамітай датай стагоддзям з дня заснавання газеты усіх супрацоўнікаў газеты. Як пастаянны чытач я магу адзначыць, што газета яна ўвесь час развіваецца. Пералістваючы старонкі газеты, мяне цікавіць Евразэс, што адбываецца на гэтай Евразэс прасторы для нашых людзей. Не замыкацца толькі асабіста ў палітычным, эканамічным і жыцці Беларусі. А з другого боку цікавіць мясцовае самакіраванне. Таму што гэта як дрэва, якое моцна сваімі каранямі, так і краіна, дзяржава сваімі рэгіёнамі. Не толькі сталіцай, як крона на дрэве, а і рэгіёны. І асабліва гэта важна для іх саміх. Я гэта ведаю, калі бываю на вёсцы. Мяне таксама радуе, што ў газеце ёсць чырвонка. У нас вельмі многа моладзі ў прафсаюзе. І гэта ўся навучэнская моладзь. І на вёсцы, і ў раённым цэнтры, і ў абласным горадзе. Яны пералістваюць нашу родную газету, таму што яна на роднай беларускай мове. І грамадска-палітычнае выданне, я лічу, як чытач, як кіраўнік прафесійнага саюза адукацыі і навукі, яна адпавядае часу, асабліва як выданне на беларускай мове. Я і мае калегі, працуючы ў сферы адукацыі і навукі, у прафесійным саюзе адзначаюць, што нам вельмі важна тое, што друкуецца пра сацыяльную сферу. Таму што мы тут працуем, гэта наша жыццё, і мы жывем разам з газетай. І нам вельмі важна, калі гэтыя матэрыялы аператыўныя, аб'ектыўныя, а для нас яны 10 гадоў ўжо аб'ектыўна-аператыўныя, таму што 10 гадоў мы працуем з тым чалавекам, які нас вельмі радуе сваімі прафесійнымі матэрыяламі. Для нас звезда – гэта Надзея Нікалаева. Я хочу пажадаць здароўя ўсім супрацоўнікам газеты, далейшага плёну, росквіту, каб усё было добра, годна.